Скураны мяч – гэта рэальны шанец заявіць пра сябе, трапіць у спецыялізаваныя вучэбна-спартыўныя установы. Сёння на футбольным полі пазмагаліся хлопцы сярэдняй узроставай групы з Рагачоўскага, Лельчыцкага, Нараўлянскага, Кастрычніцкага районаў и Чыгуначнага района Гомеля. Я думаю, что в дальнейшем у нас появятся новые звездочки, такие как наши гомельские футболисты с Гомельской области. И я надеюсь, что юные футболисты, подражая им, попадут в ряды в дальнейшем нашей национальной команды. На поле выйшлі футбалісты-пачаткоўцы, якія не займаюцца гэтым відам спорту ў спецыялізаваных школах прафесійна. Гэта галоўная умова. Хлапчукі з дзяцінства умеюць спраўляцца з мячом, а такія спаборніцтвы спрыяюць іх далейшаму спартыўнаму развіццю і, магчыма, дапамогуць у будучай кар'еры. С 5 лет я начал заниматься футболом, сейчас мне 12, получается 7 лет. В будущем хочу попасть в какой-нибудь «Динамо Минск». Пераможцы абласнога этапу атрымаюць магчымасць выступаць у фінале рэспубліканскіх спаборніцтваў.